Раскажу, піва з якога зерня нашым продкам падабалася больш піць. З пшанічнага, жытняга ці з ячменнага. З вами Прыдыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. Слухаў я аднойчы падкаст Ганны Дзягель, так склалася гістарычна. Быў эпізод пра спевы, пра фальклор і так далей. І вось адтуль я натрапіў на тэлеграм-канал «Час спяваць». І на гэтым тэлеграм-канале я знайшоў відэо, дзе гомельскія бабулькі спявалі пра піва з жыта. Жито сеяте, соло делате, сева варите, Бог ему дал умною жану. Насамрэч, беларусы, якія сышлі ў Сібір, беларусы-самаходы, яны варылі піва з саладушак, якія рабілі з жытнёвай мукі. Вось я і падумаў, а ёсць ли яшчэ фальклорныя запісы, дзе пішацца пра тое, з якога зерня варылася піва. Я ўзяў і сучыў 40 тамоў цыкла «Беларуская народная творчасць», дзе знайшоў аж 500-600 запісаў, дзе згадвалася піва. Але толькі 92 запісы, якія бы трымалі ў сабе упамінанне зерня, з якога зварана піва. Я вось узяў гэтыя запісы да размеркаваў па мапе, каб паглядзець, як это ўсё распаўсюджвалася і якое піва, з якога зерня піва нашы продкі больш любілі. Так вось, саму мапу вы можаце паглядзець у маім тэлеграм-канале, QR, спасылка ў апісанні. Як вынік, на першым месцы аказалася пшанічнае піва, на другім ячменнае і на апошнім жытнёвае. А вы вось можаце таксама ў каментарах напісаць, якое вы любіце піва, пшанічнае, ячменнае ці жытнёвае. Ды паглядзім, суадносяцца даныя, а ці не. Прыдыбайлавы бровар. Прыдбай ды папівай і падабайку прастаўляй.